Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў радыё Марыя, таксама ўсіх, хто праглядае наш YouTube-канал. Дзякую вам, як заўсёды, за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, каб разам з намі маліцца, таксама слухаць гэтыя катэхезы, которые вядуць нас да таго, каб мы глыбей разумелі і перажывалі гэтую найбольшую таямніцу нашай веры, якой з'яўляецца удзел у святой Еўхарыстыі. Запрашаю на пачатку, каб мы памаліліся да Духа Святога, запрасілі яго ў нашыя сэрцы, каб ён быў разам з намі, каб напаўняў нас і асвятляў. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды і любові, будь з намі, напоўні нашыя сэрцы, дай нам адчуць Тваю прысутнасць. Расвятлі наш розум, каб мы добра разумелі гэтую навуку Касцёла, распалі таксама нашыя сэрцы, каб мы з вераю і любоўю ўсё глыбей і глыбей перажывалі таямніцу святой Еўхарыстыі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Дзякую за супольную малітву. Запрашаю ўсіх нас, каб мы пайшлі далей, ідзем паслядоўна, вывучаючы кожную частачку святой імшы. Усё дзеля таго, каб мы сапраўды звярталі ўвагу на багацце, на глыбіню кожнага слова, кожнага жэсту гэтай святой цэлебрацыі. Сёння распачынаем вельмі важную гэтую таксама частку, которая з'яўляецца менавіта эўхарыстычная малітва. Важная таму, што яна найважнейшая, дзеля гэтага мы так сапраўды на імшу прыходзім. Святая Эўхарыстыя — гэта перш за ўсё эўхарыстычная малітва, падчас которой здзяйсняецца той найбольшы цуд перамянення хлеба і віна ў цела і кроў Езуса Хрыста. Гэта прысутнасць Хрыста, который у сваёй найсвяцейшай ахвяры за нас памірае, аддае сваё жыццё і для нас паўстае з мёртвых. Такім чынам, эўхарыстычная малітва — гэта цэнтр, але таксама вяршыня усяе літургічнай гэтай цэлебрацыі. На пачатку заўсёды хочам паслухаць святога Айца Яна Паўла II, который так, між іншымі, напісаў у сваім дакуменце «Dies Domini». Чытаем так. Гэты штотыднявы сход мае магчымасць з удзячнасцю падсумаваць падзеі апошніх дзён, убачыць іх у Божым святле і падзякаваць Стварыцелю за яго бясконцыя дары, праслаўляючы добрага Бога праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, у еднасці Духа Святога. Такім чынам, піша пантыфік, хрысціянская супольнасць па-новаму усведамляе той факт, што ўсё было створана Хрыстом, і што ў Хрысце, які прыйшоў як слуга, каб прыняць і адкупіць нашу чалавечую натуру, усе рэчы былі нанова з'яднаныя, каб стаць прынашэннем для Бога Айца, ад якога ўсё бярэ свой пачатак і сваё жыццё. Урэшце, піша Ян Павел II, пацвярджаючы эўхарыстычную даксалогію сваім «Амен», народ Божы з вераю і надзеяй чакае гэтага эсхаталагічнага канца, калі Хрыстус перадасць валадарства Богу і Айцу, каб Бог быў усё ва ўсім. Гэта цытата з «Dies Domini» Яна Паўла II. Эўхарыстычная малітва, пра якую будзем размаўляць праз нейкі час у часе гэтых катэхезаў, гэта малітва падзякі, якую узносіць святар, але ад імя супольнасці. Гэтую падзяку узносіць да Айца, да Бога Айца, праз Езуса Хрыста у Духу Святым. Супольнасць вернікаў не толькі прымае ў ёй удзел праз слуханне, поўнае пашаны, павагі, такога засяроджання на тым змесце, які чуе, але таксама праз тыя акламацыі, гэта значыць адказы, спевы,
якія дае нам літургія, каб мы менавіта такім дзейсным спосабам прынімалі ў ёй удзел. Не былі толькі пасыўнымі глядачамі ці слухачамі, але сапраўды глыбей уваходзілі праз гэтыя свядомыя, поўныя веры адказы. Уся супольнасць вернікаў разам са святаром маюць з'яднацца з Хрыстом менавіта ў абвяшчэнні гэтых вялікіх Божых справаў, пра которые мы чуем і ўсцяж нанова разважаем у кожнай малітве эўхарыстычнай. І таксама ў складанні ахвяры, увайсці ў гэтую ахвяру, якую складае Езус Хрыстус. У гэтую падзяку улучаныя таксама іншыя малітвы. Просьба аб дзеянні Духа Святога, успамін гэтых Божых падзей, которые звязаныя са складаннем ахвяры, але таксама малітва пасрэдніцкая, калі цэлая супольнасць моліцца за тых, хто не з намі, хто не побач. Не толькі за той бачны касцёл, который знаходзіцца тут і цяпер на зямлі, але за касцёл, які ўжо асягнуў гэтай мэты. Гэта значыць, з аднаго боку, за тых, хто яшчэ ў чыстцы церпіць, гэта значыць, за нашых блізкіх памерлых, але ўспамінаем і прызываем таксама ўсіх святых і анёлаў, которые ўжо ў небе. Ахвяры і гэтая пасрэдніцкая малітва – гэта таксама для нас своеасаблівы удзел, каб мы памяталі, што літургія эўхарыстычная – гэта не толькі літургія тут і цяпер на зямлі. Гэта літургія, которая адкрывае нам неба, злучае нас вельмі сцісла з Богам, который ў небе таксама праслаўляецца праз нашыя малітвы. Малітва эўхарыстычная распачынаецца дыялогам, які уводзіць у прэфацыю і заканчваецца даксалогіяй і акламацыяй амен, которую гаворыць, чи таксама спявае увесь Божы народ. Вяршыняй, цэнтральным месцам эўхарыстычнай малітвы з'яўляецца кансакрацыя. Гэта значыць паказанне эўхарыстычных постацяў, адпаведна цела і крыві Езуса Хрыста. Гэтая малітва ўзносіцца да Бога у пазіцыі стоячы, што выказвае, як мы ўжо казалі, пашану, чуванне, годнасць дзяцей Богу, гатоўнасць слугаў, которые хочуць служыць свайму пану. Выняткам з'яўляецца, канешне, гэты момант кансакрацыі эўхарыстычных постацяў, калі усе вернікі становяцца на калені. Такім чынам падкрэсліваюць сваю пашану, праслаўленне менавіта Бога і Пана, якога вызнаюць у ўжо не хлебе і віне, але ў яго найсвяцейшым целе і крыві. Падчас гэтай катэхезы хацеў бы звярнуць вельмі агульна увагу на тыя паасобныя часткі эўхарыстычнай малітвы, да якіх мы вернемся потым, каб іх так больш ужо дакладна сапраўды абмовіць і паказаць той змест, які яны выражаюць. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу выменьваюць гэтыя паасобныя часткі малітвы эўхарыстычнай і вельмі канкрэтна тлумачаць іх. На пачатку гэта падзяка, якая асабліва выказваецца ў прэфацыі, у якой святар ад імя ўсяго народа услаўляе Бога Айца і дзякуе яму за ўсю справу збаўлення, альбо за нейкі асобны аспект у адпаведнасці да характара дня чы данага перыяду. Прэфацыя пачынаецца ад гэтага дыялогу: «Пан з вамі і з духам тваім гору сэрцы ўзносім іх да Пана, падзякуем Пану Богу нашаму». Годна гэта і справядліва. І сапраўды потым выказваецца малітва, калі святар вельмі канкрэтна называе, за што падчас гэтай цэлебрацыі эўхарыстычнай хочам Пану Богу падзякаваць. Пра гэтую падзяку, пра прэфацыю яшчэ будзем размаўляць. На пачатку цяпер толькі такі анонс, каб звярнуць увагу на гэтую структуру малітвы эўхарыстычнай. І так ёсць падзяка. Потым ёсць гэтая акламацыя, у якой уся супольнасць аб'яднаецца не толькі ў адзін хор, который праслаўляе Бога, але таксама яднаемся з нябеснымі моцамі, з анёламі, з арханёламі, і тады мы прамаўляем альбо спяваем: «Святы, святы, святы, Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй,
Гасанна на вышынях. Пра гэтую акламацыю таксама будзем разважаць. Гэтая акламацыя з'яўляецца часткай самой эўхарыстычнай малітвы, прамаўляецца ўсім народам разам са святаром. Напэўна, трэба нам звярнуць увагу, каб мы сапраўды прынімалі ўдзел. Часамі за нас вельмі прыгожа хор спявае, а мы толькі слухаем. Гэта вельмі важна, каб кожны улучыўся ў гэтае праслаўленне Пана Бога з верай, з памяццю, што тымі самымі словамі праслаўляюць Пана Бога усе святыя і анёлы ў небе. Потым наступае чарговая частка, которая называецца эпіклеза. Гэта такое разумнае, мудрае названне. Яно паказвае асаблівы заклік касцёла, просьба да Духа Святога, каб ён сваёй моцай асвяціў дары, прынесеныя людзьмі, каб гэтыя дары сталіся целам і крывёю Езуса Хрыста. Трэба нам звярнуць увагу на гэты момант, тады святар ускладае рукі, выцягвае рукі над хлебам і віном, благаслаўляе, але перш за ўсё просіць, каб Дух Святы, гэтае перамяненне здзяйсняе не хто іншы, але менавіта Дух Святы, Божая любоў. Святар з'яўляецца прыладай, якая дадзеная Божаму народу праз сакрамент пасведчання, каб менавіта праз гэтую прыладу прыйшоў, ступіў Дух Святы, і ён, Дух Святы, каб перамяніў адпаведна хлеб у цела, а віно ў кроў Езуса Хрыста. Каб гэтая беззаганная ахвяра, прынятая як святая камунія, паслужыла таксама збаўленню тых, хто будзе удзельнічаць, тых, хто будзе яе прынімаць. Асаблівая роля і значэнне Духа Святога — гэта эпіклеза. Грэцкія словы «я запрашаю зверху». Так можна гэтую эпіклезу перавесці зверху, чы з вышыняў мы запрашаем Божага Духа. Чарговая частка — гэта апісанне ўстанаўлення і кансакрацыі. Апісанне ўстанаўлення Эўхарыстыі і канкрэтныя словы кансакрацыі. Праз словы і дзеянні Хрыста здзяйсняецца ахвяра, якую сам Хрыстус устанавіў падчас апошняй вячэры, калі склаў у ахвяру сваё цела і сваю кроў. На пачатку у вячэрніку у постацях хлеба і віна даў есці апосталам: «Бярыце і ешце, гэта цела маё, бярыце і піце, гэта кроў». Але добра разумеем, што гэтая апошняя вячэра, якую мы цэлябруем падчас літургіі Вялікага чацвярга, яна не вельмі моцна злучана з Вялікай пятніцай. Менавіта ў Вялікую пятніцу Езус Хрыстус ужо не гаворыць, так скажем, фармальна «бярыце і ешце, бярыце і піце». Ён сапраўды складае сябе ў ахвяру. Гэта значыць, церпіць, памірае на крыжы, і з крыжа мы чуем гэтыя словы: «Гэта маё цела за вас выданае, гэта мая кроў за вас пралітая». Такім чынам, гэты Вялікі чацверг і Вялікая пятніца паміж сабою злучаны. Тое сама мы перажываем падчас кожнай Эўхарыстыі. Вельмі важна, каб убачыць вачыма веры не толькі Вялікі чацвер, гэтую прыгожую урачыстасць, апошнюю вячэру, калі Хрыстус разам з апосталамі спажывае вячэру пасхальную і сапраўды дае хлеб, который кажа «гэта маё цела», дае келіх з віном, кажа «гэта маю кроў». Але каб убачыць таксама Вялікую пятніцу, бо тады Езус Хрыстус за нас памірае, аддае гэтае цела, пралівае сваю кроў. Яшчэ больш трэба пайсці далей і ўбачыць велікодны паранак. Езус Хрыстус прыходзіць, не толькі памірае, аддае, і яго няма, ён далей ёсць з намі, ён з мёртвых паўстае. Трэба нам звярнуць увагу, пра гэта яшчэ будзем узгадваць, што мы прынімаем у нашыя сэрцы не гэтае мёртвае цела Хрыста, але менавіта уваскрэслае, жывога Хрыста, который з аднаго боку маем свядомасць, што ў людскім целе памёр, але потым уваскрос. І мы, калі прынімаем святую камунію, гэты кансакраваны хлеб, прынімаем уваскрослае цела Езуса Хрыста. Гэта вялікая таямніца веры. Маем свядомасць, і за кожным разам святар гэта паўтарае. Мы гэта ўсведамляем. Каб мы мелі вялікую сапраўды пакору і веру. Толькі так можна падысці, увайсці, перажыць. Не столькі розумам сваім, як гэта здзяйсняецца, бо гэта ніколі не зразумею. Але перш за ўсё, сваім сэрцам і душою я веру, што сапраўды так ёсць,
што цяпер гэта ўжо не цела і кроў, гэта не хлеб і віно, але сапраўды цела і кроў нашага Пана Езуса Хрыста. У кожнай эўхарыстычнай малітве, іх таксама некалькі, пра гэта будзем размаўляць, не толькі адна ёсць эўхарыстычная малітва, іх некалькі. Гэтае чытанне, устанаўленне гучыць вельмі падобна. Яно адрозніваецца, але словы самого Хрыста, словы кансакрацыі, менавіта бярыце, ешце, гэта цела маё, бярыце і піце, гэта кроў мая і так далей, яны у кожнай малітве такія самыя. Гэта таксама такое адрозненне, на которое можна звярнуць увагу. Наступнай часткай гэтай эўхарыстычнай малітвы, бо мы вывучаем яе структуру на пачатку, з'яўляецца анамнеза. Троха гэтае слова можа ведаем, но часамі можа нам некія мець асацыяцыі з тым, калі мы сапраўды губляем розум, памяць, забываемся. Амнезія — гэта грэцкія словы, которые звязаныя з памяццю. Анамнеза — гэта значыць прыпамінанне. Мы прыпамінаем, прыгадываем, прызываем, каб сапраўды ажыла памяць. У гэтай анамнезе касцёл, спаўняючы наказ Хрыста, які атрымаў ад яго праз апосталаў, успамінае самого Хрыста, асабліва ушаноўваючы яго благаслаўленую муку, хвалебнае з мёртвых паўстанне і ў неба ўшэсце. Гэта толькі такая агульная заяўка, потым будзем сапраўды вельмі падрабязна разбіраць гэтую кожную частку малітвы эўхарыстычнай. Прыпамненне, менавіта усведамленне нам, каб мы цэлы ўвесь час памяталі, што падчас кожнай эўхарысты Езус Хрыстус памірае за нас, успамінаем ягоную муку, яго смерць і з мёртвых паўстанне, а таксама увашэсце да Бога Айца. Чарговая частка малітвы эўхарыстычнай — гэта ахвяраванне. Касцёл, спаўняючы гэты ўспамін, сапраўды тут і цяпер, калі сабіраецца разам, складае Богу Айцу ў Духу Святым беззаганную ахвяру. Касцёл імкнецца да таго, каб вернікі не толькі складалі гэтую беззаганную ахвяру, але вучыліся ахвяраваць сябе самых. Пра гэта мы размаўлялі, калі мы гаварылі пра гэты момант ахвяравання, который здзяйсняецца ў часе прыгатавання, калі ёсць працэсія, і таксама адпаведныя малітвы ў часе складання гэтых ахвярных дароў, калі мы прыносім гэтыя дары. Важна не толькі, каб іх ахвяраваць, прынесці на алтар, але ўвайсці таксама праз гэтыя дары, у гэтых дарах, у ахвяру Езуса Хрыста. Гэтую ахвяру Езус Хрыстус за нас складае Богу Айцу, як перапрашэнне за нашыя грахі. Сапраўды, гэта цяпер бескрывавая ахвяра, але зноwu ж усцяж прыпамінаем, што першай была крывавая ахвяра. Цярпенне, мука, смерць Езуса Хрыста — гэта тая цана. Мы цяпер, канешне, гэтага не бачым, але ўвесь час вачыма веры трэба гэта прыпамінаць, мець у свядомасці, і адсюль родзіцца вялікая ўдзячнасць і пашана. Гэта не проста чарговая святая імша, падчас якой нешта там зноwu станецца. Гэта сцяж нанова тая самая ахвяра Езуса Хрыста. Езус Хрыстус чарговы раз за нас памірае і для нас з мёртвых паўстае, каб нас збавіць. Яшчэ адзін момант — гэта таксама плёнай гэтай ахвяры з'яўляецца збаўленне. Будзе пустой ахвяра Езуса Хрыста, калі так можна сказаць, калі мы пастаім на святой імшы, але не прымем святой камуні. Тады мы, канешне, можам верыць, але не прынимаем удзелу. Поўны удзел — гэта прыняцце не толькі усведамленне з верай, што сапраўды так сталася. Я дзякую табе, Пане Божа, за то, што памёр ты за мяне і з мёртвых паўстаў, але я хачу увайсці ў гэтую ахвяру. Гэта значыць прыняць цела і кроў Езуса Хрыста. Гэта тая школа, которая вучыць нас саміх ахвяраваць сябе кожны дзень Пану Богу праз Езуса Хрыста у гэтай адданасці. З аднаго боку, у паслухмянасці Божаму Слову, а з іншага боку, менавіта ў такой ахвярнай любові. Няма большай любові, калі хтосьці жыццё аддае за сваіх сяброў. Езус за нас аддаў сваё жыццё, мы уваходзім у гэтае жыццё, але таксама хочам наследаваць. Не толькі прыняць Езуса Хрыста, але гэтай ахвяраю жыць.
таксама ахвяраваць сябе, робячы дабро, здзяйсняючы любоў у тых розных простых звычайных жыццёвых нашых абставінах. Такім чынам звяртаем увагу на тое, што Эўхарыстыя, імша святая, не заканчваецца там у касцёле. Калі мы памаліліся, прынялі цела Хрыста, яна прадаўжаецца. Таму што мы жывём гэтай найсвяцейшай ахвярай і чынім любоў, таму што Бог нас яе вучыць, Ён першы для нас гэтую любоў учыніў. І чарговая частка – гэта малітва ці малітвы заступніцтва, праз якія выражаецца тое, што Эўхарыстыя цэлебруецца ў лучнасці з усім касцёлам. Касцёлам, які ў нябёсах, гэтым зямным, тых людзей, которые прысутныя на Эўхарыстыі. І гэтая ахвяра складаецца за ўсіх членаў касцёла, за жывых, за памерлых, якія былі пакліканыя да ўдзелу ў адкупленні і збаўленні. Езус Хрыстус здабыў гэтае адкупленне і збаўленне. І адныя з нас бліжэй, тыя, хто ўжо перайшоў парог смерці, ужо цяпер у вечнасці чакае збаўлення, іншыя трохі далей, тыя, хто пілігрымуе, але ўсе мы разам касцёл. І вельмі важна, што ў гэты момант мы адкрываем тую лучнасць, праўду веры у прысутнасць святых, у гэтую камунію святых, што не так, што яны там, а мы тут. Мы адно. І гэтае адно здзяйсняецца, чуецца, перажываецца асабліва падчас Эўхарыстыі. Потым таксама будзем яшчэ размаўляць, які сэнс з'яўляецца прыняцце камуніі за кагосьці памерлага. Як гэта зрабіць? Менавіта гэтыя заступніцкія малітвы паказваюць нам, што гэтая рэчаіснасць неба, ці таксама чыстца нашых памерлых, яна не дзесьці там, на зямле, яна тут і цяпер. Яны разам з намі моляцца у нябачны спосаб, але духоўна мы можам вельмі глыбока з імі злучыцца і таксама падзяліцца гэтай любоўю, которая выражаецца, між іншым, у малітве у прыняцці святой камуніі. І апошняя частка – гэта заключная даксалогія. Знову ж чарговае незразумелае слова. Докса – гэта хвала, заключнае праслаўленне. Даксалогія – гэта значыць праслаўленне, усхваленне. Усхваленне Бога, Айца у Езусе Хрысце, праз Езуса Хрыста у Духу Святым. Мы усхваляем Бога, народ Божы удзельнічае ў гэтым усхваленні праз сваё амен, пацвярджае. Гэта вось той момант, калі святар уздымае на патэне, у келіху ўжо цела і кроў Хрыста і кажа праз Хрыста з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. І мы тады адказваем альбо спяваем амен. Гэта тая заключная частка малітвы эўхарыстычнай, кожнай малітвы эўхарыстычнай. І сёння хацеў зрабіць такую заяўку, як бы такі анонс, паказаць структуру эўхарыстычнай малітвы. На працягу наступных катэхезаў будзем разбіраць кожную паасобную частку, каб уваходзіць у яе глыбей, тлумачыць розныя малітвы эўхарыстычныя, іх таксама ёсць некалькі. Чаму яных некалькі, што яны абазначаюць, які галоўны змест яны выражаюць. На сёння вельмі сардэчна дзякую вам за увагу, дзякую за цярплівасць, за тое, што слухаеце, і жадаю, як заўсёды, каб чарговая святая імша, чарговы наш удзел у святой імшы быў паўнейшы, каб мы засяродзілі нашу увагу, нашыя вушы, вочы менавіта на эўхарыстычнай малітве. Каб мы сапраўды адкрылі тыя паасобныя элементы, каб мы зацікавіліся, які мой удзел. Гэта не толькі цэлебрацыя, якую здзяйсняе святар, гэта таксама мой удзел у цэлебрацыі. І перш за ўсё, каб мы ва ўсім гэтым бачылі Хрыста, который ахвяруе сябе, который для нас аддае жыццё і который для нас з мёртвых паўстае. Вельмі сардэчна дзякую вам за ўвагу. Добрага вечара жадаю. З Богам. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.